Сёння чытаем з вамі 125 санет Уільяма Шекспіра. Спачатку на беларускай мове ў перакладзе Владзіміра Дубоўкі, а потым на ангельскай мове. Нагадваю, што 126 санетаў былі прысвечаны «The Fair Youth», светлавалосаму хлопцу, сябру паэта, а потым пачынаюцца санеты зусім іншыя па характары, па манеры, па словах, па ўсяму, па настрою. І санет гэты такі, хоць і перадапошні, але апошні санет да сябра, бо заўтра мы з вамі будзем чытаць санет, але не зусім санет, а гэтакі пераход, envoi, як кажуць, які нас пералісне да санетаў да цемнавалосай дамы. Паехалі чытаць. Навошта мне, дурацкая пашана, цягаць над некім нейкі балдахін? Нашто для вечнасці старацца стану, калі яна не ідзе далей руін? Не бачым мы, як ад падхалімаў зграе у панскі кут паўзе на жываце, і хлеб здаровы на прысмак мяняе, як быццам шчасце з гаркаты расце. О, не! Дазволь твайму аддацца сэрцу, прымі мой бедны, але вольны дар, які не быў у рабскай паняверцы, і стань яму, як я табе, уладар. Прэч, стукачоў, для чыстага сумлення не страшны ні паклёпы, ні ганенні. Wet autumn, I bore the canopy, with my extern the outward honouring, or laid great bases for eternity, which proves more short than waste or ruining. Have I not seen dwellers on form and favour lose all and more by paying too much rent for compound sweet, forgoing simple savour, pitiful thrivers in their gazing spent? No. Let me be obsequious in thy heart, and take thou my oblation, poor but free, which is not mixed with seconds, knows no art, but mutual render, only me for thee. Hence thou suborned informer, a true soul, when most embittered stands least in thy control.